сакавіка у літве адзначаецца як дзень кніганошы. Чалавек недалёкі можа падумаць, што гэта нейкі дзень супрацоўнікаў друку або дзень кнігі, як такой, але нек. Гэта дзень памяці людзей, якія ў 19 стагодзе нелегальна праз мяжу перапраўлялі кнігі на літоўскай мове ў літву і гэтым дапамаглі захаваць мову і сталі нацыянальнымі героями. З вами кацярынна ваданосваў серый перадач Ттрызу і пагоня. Сёння мы паговорым пра кніганошаў і кніжную кантрабанду. Калі вам спадабаецца гэтае відэа, не забывайтеся калі ласка про лайк і подписку на наш канал. По. Росія ніколі не таліравала нацыянальных моваў, асабліва калі народ нелаяльны. Узгадаема, напрыклад, эмскі указ датычнай украінскай мовы, выцісканне і забароны для польскай мовы, забарона беларускага друку лацінкай альттернатывай была, прусифікацыя але ведаеце русіфікаваць літоўцаў не так і просто бо мова цалкам іншая яна балцкага кораню абсалют не падобная на расійскую нельга так просто ўзя і подсунуть свой подручнік ці томік пушкіна напрыклад на тай вучы там генерал-губернатор муравёў прыдумаў перавесці літоўцаў на киррыліцу аав вось літоўскія выданні лацінкай а асабліва гатычным шрыф там не забараніць, сказана, зроблена. Пачалі друкаваць буквары кірыліцай, маўляў, каб абараніць братні народ ад шкодных заходніх уплываў. Гісторыкі подлічылі, што ў другой палове 19 стагоддзя расіяне выдалі каля 55 найменяў таких дзіўных керрылічных кніг, але была одна праблемка. Напрыклад, літоўскія настаўнікі зувальшчыны казалі, што іх вучні, калі пікуць бліны ў печы, распаліваюць казённымі катэгізісамі і малітоўнікамі. Гэтыя кнігі яшчэ называлі паліцэйскія, але дзяўзяць свае, сапраўдныя, іншыя. У нейкім сэнсе, літоўцам пашчасціла бо кавалак іх этнічных земляў апынуўся па прускім баку мяжы гэта раён клайпеды так званая малая літва а тут не было такой забароны на літоўскі дру сітуацыя ў нечым падобная была з украінскай галечыной якая была на баку аўстра-венегрыі больше ліберальныя парадкі больш свабоды а значыць можна не толькі захаваць культуру але і быть культурным донарам для тэрыторыяў занятых расій літоўцы гэтую магчымасць выкарысталі напоўніцу як, беларускі нацыянальны рух паўстаў з настаўнікаў так літоўскі з каталіцкіх сяндзоў. Вось і тут ініцыятарам кніжнага праекту быў жамойцкі біскуп Мацеюс валанчус А праект атрымаўся на дзіва маштабны. У перыяд з 1865 до 19064 года па-літоўску на лацінцы вышла, 1953 найменні кніг і брашур розным тыражом кожная з іх І гэта без уліку газет і часопісаў. З іх большасць 2687 у малой літве на прускай тэрыторыі яшчэ 712найменяў у ЗША там ужо у гэтай гады была вялікая літоўская дыяспа. Для колькасна невялікага народу гэта вельмі шмат насамрэч. Ну добра. Надрукавалі: Оке, але як даставіць у расійскую імперыю гэта ўсё? І тут пачынаецца самае цікавае. Мяжа з прускага боку ахоўвалася слаба, а вось з расійскага сур'ёзна. Салдаты па лясах стаялі ў дзве лініі, а ў дадатак была акцызная варта, якая змагалася з кантрабаной алкаголю. Памежнікі мелі дазвол страляць у парушальнікаў без папярэджання. Мясцовыя жыхары маглі хадзіць туды-сюды у прусію і назад маючы спецыяльны білет. Чаам ім давалі ў давесак да керосіну ці запалак, яшчэ пару кніг. Тыя іх недзе хавалі сярод рэчаў, у сенне, на возе, але як перакідаваць большыя партыі. Арганізатары працэсу прыдумлялі схемы цел ланцужкі моцныя плячыстыя мужыкі Прыходзілі скажам у карчму на прускім баку дзе ім нагружалі цюк 32 кілага два пуды неслі яго таемнымі ляснымі сцежкамі на ўсход хавалі ў загадзе абазначных месцах а з расійскай тэрыторыі па іх прыходзілі Ішыя людзі і перакідвалі далей і далей. І там ужо працавала сетка распаўсюднікаў, каб выданні трапілі у Коўна, велькар, вільню, сувалкі, ажно да рыгі і да Пецярбургу. То бок працавалі выдаўцы, Арганізатары, самі кантрабандысты, захавальнікі, распаўсюднікі, так званыя дырэктары, гэта настаўнікі падпольных школаў, дзе вучылі па-літоўску, здараліся і ўвогуле экзатычныя схемы дастаўкі. Напрыклад правооз кніг у труне, замест нябожчыка. Спачатку гэта былі рэлігійныя выданні, якія распаўсюджваліся праз касцёлы, а далей болей істарычная, ідэалагічная, палітычная літаратура. Кніганошы стварылі цэлую павуціну, арганізацыю ў ячэек ад трох до два чалавек з роззнымі рамантычнымі назвамі, ранішняя зорка, праўда, безыменная і гэтак далей. Яны ведалі адно аднаго, кантактавалі, знаёміліся з новымі людзьмі і паўставала гатовая сетка нацыянальнага руху і фундамент для будучай державы. леяой і караллем кніганошаў лічыцца юрез бялінес у 1873 годзе ён заняўся кантрабандай літаратуры і аддаў гэтай справе 30 гадоў жыцця пишутць что створаная ім сетка перакінула амаль палову ўсяго аб'ёму кантрабанднай літаратуры 5 разоў ён трапляў у ру расійскай паліцыі але што раз сыходзіў Менавіта ягоны дзень народзіаў 16 сакавіка і стаў пазней днём кніганошы. А вы можете запытацца, як зусім гэтым змагалася расійская ўлада. Дацягнуцца да выдаўцоў у пруссіі было кане ціжкавата. Таму лавілі на мяжы, былі нават прэміі для салдат, пераххоплелены товар одна брашура каштавала 10 копеек апут ужо 10 рублёў золотом гэта немале грошы к книгаошаў штрафавалі арыштоўвалі ссыллалі ў сібір ці ўнутраныя расійскія губерні напрыклад к книганоша вінцас юшка атрымаў два гады турмы і тры гады ссылкі ў валагодскую губерню калі за рэлігійныя выданні ці сборнікі п гаспадарчых парадаў для сялян по-літоўску каралі не так сувора ну, штрафами напэўна то за палітычную літаратуру ввеаміжоортка агулам у турмах за кнігі отседзела 866 чалавек 89 былі сосланы ў сусеняй губерні 52 усібір прыкладна десятая частка кантрабандных кніг была расійцамі конфіскаваны Паколькі гэты канал ужо вядомы Праз яго перапраўлялі таксама нелегальныя выданні па-польску па-расійску па-беларуску Напрыклад у 1890-х праз прусскую мяжу перакідавалі брашуру дядзька Антон по-беларуску лацінскім шрыфтам Яна была напісаная ад імя нейкага дзядзька Аантона які распавядаў сялянам пра іх нядоллю і тлумачыў хто ў гэтым вінаваты такі папулярны жанр эксплйнера таго часу А цяпер у проці ў цара і яго чыноўнікаў пойдзем таким заклікам брашюра заканчваецца Дарэчы навокладцы месцам выдання была пазначана вільня а ў дадатак было напісана дазволена цэнзураюця ніякая цэнзура кан конечно яе дазволіць не магла але гэта таксама была канспірцыя каб заблытаць паліцэйскага ці чыноўніка якому выданні магло патрапіць у руки расійскія салавікі частоа былі людзьмі, невялікага розуму і далёкай не паліглоты пішуць дозволено значит дазволена. А што там у сярэдзіне тым больш на лацінцы Аут яго ведае Так было да 19064 году, пакуль міколайII не адмяніў нарэшце забароны на літоўскі друк на тэрыторыі імперыі і не дазволіў выкарыстання лацінскага шліфтта. Увосень таго ж года ў Коўні і ў Петербургу выйшлі першыя легальныя літоўскія выданні. У воз-за мяжы быў таксама нарэшце дазволены. З беларускім друкам было падобна. Гэта быў час кароткай лібералізацыі перад сконым імперыі. Кніганошы адышлі ў нябыт, Але сталі лееайй. Гэта была, мабыць, першая перамога літоўскага нацыянальнага руху ў барацьбе за сва за сваю мову. адсюль, напэўна, і паходзіць стаўленне літоўцаў да мовы. Гэта не толькі сродак камунікацыі, Гэта каштоўнасць, якая аддалася ад нелёгкай, зусім нелёгкай цаною. варта павучыцца. А на сёння мы з вами развітваемся. Бузьма разам сапраўднай гісторыяй і будьзьма, Разам зкраінай